Дорогие браты и сестры у Христе, шановные суайчыннікі, у біблійных прароцтвах Старога Запавету одно з найважнейшых месцаў займае прадказанне пра абяцанага Богам Месію. Таго, які сваёй уладай мае змяніць гэты свет на лепшае, а чалавека, вырваўшы з няволі граху і смерці, адарыць вечным жыццём. Так, пророк Ісая кажа: «Дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам. На яго плечах спачала ўлада, і валадаранне яго будзе вялікім, а міру не будзе канца». Мы верым у тое, што гэтыя прароцтвы споўніліся ў асобе Езуса Хрыста, Бога і чалавека, нараджэнне якога ў часе мы зараз святкуем. І хоць ягоная моц часта дзейнічае не так, як мы гэта сабе уяўляем, нязменным застаецца яго няспынная прысутнасць сярод нас. Яго любоў, якая апраменьвае гэты свет святлом бэтлеемскай зоркі і якая заўсёды нясе з сабой надзею, супакой і радасць. У гэта трэба толькі паверыць і паспрабаваць адкрыць перад ім свае сэрцы. Так, як гэта ўчыніла яго найсвяцейшая маці Дзева Марыя, яе абраннік святы Юзаф, як гэта ўчынілі бэтлеемскія пастушкі і 3 мудрацы з усходу. Так, як гэта імкнуліся калісьці рабіць і нашыя продкі, будуючы сваё жыццё на праўдзе Евангелія і дзякуючы Богу за яго няспынную апеку, дапамогу і міласэрную любоў. Жадаю вам, дарагія браты і сёстры, каб мы у наш няпросты, нялёгкі і напружаны час заўсёды мелі сэрцы адкрытыя на Божую ласку, Божую праўду і Божы супакой. Няхай надзея заўсёды будзе трывалай, а мір і згода няспынна пануюць у вашых сем'ях, ва ўсёй нашай краіне, у нашай зямлі і ва ўсім свеце. Здароўя вам і Божага благаслаўлення. Са святам!